Крыніцы натхнення для Алексея Васильева – гэта кнігі. Работы, прадстаўленыя на выставе, створаны расійскім мастаком за апошнія некалькі тыдняў. Сам творца часта звяртаецца да літаратуры і выкарыстоўвае яе як частку карцін. На экспазіцыі можна ўбачыць розныя вокладкі да твораў Набокава, Чэхава, Бабеля і Хемінгуэя. Гэта вынік яго творчай дзейнасці. Некаторыя работы ён зрабіў спецыяльна для Мінска. У него свой очень колоритный язык, который во многом удивляет наших посетителей. Он выражается очень свободно, очень смело для нашего времени, работает в разных техниках и направлениях. Все персонажи Алексея Васильева, они живут как бы своей жизнью. Они все наделены своим, можно сказать, характером, своими эмоциями. Гета мастака – гэта героі яго палотнаў. Так ён стварае свой асабісты свет, дзе жывуць персанажы. Увазе наведвальнікаў як палотны ілюстрацыі да твораў для дарослых, так і для самых юных. Можна ўбачыць і вокладку да кнігі Шарля Перо «Чырвоны каптурок». Як азначаюць супрацоўнікі галерэі, гэта палатно адно з самых любімых у маленькіх наведвальнікаў. Наши маленькие посетители, детки, они ее выделяют со всей выставки. У кого-то это вызывает страх, у кого-то, наоборот, даже смех, я бы так сказала. Она очень, на самом деле, колоритная, по краскам очень яркая, поэтому привлекает свое внимание посетителей. Выражена таким очень эксцентричным языком, что вызывает бурю эмоций. И никогда не узнаешь, на самом деле, это либо страх, либо, наоборот, умиление. Поэтому, наверное, абстрактное искусство, оно тем и хорошо. Убачыць гэта і эвалюцыю Алексея Васильева можна да 6 снежня ў гарадской мастацкай галерэі твораў Леаніда Шчамялёва. А міжнароднае супрацоўніцтва працягваецца. Зараз там рыхтуюцца да новых праектаў.